Жыхары Гродна часцей за ўсё выкідваюць у сметнік пашпарты, банкаўскія карткі і ваенныя білеты. У цэлым за звыш чым 1,5 года на лініі гродзенскага завода па утылізацыі і механічнай сартыроўцы адходаў трапілі больш 400 згубленых рэчаў. На прадпрыемстве азначаюць, што пасля выхадных звычайна спецыяльная скрыня знаходак папаўняецца дзясяткам рознага віду дакументаў. У сувязі з чым тут задумаліся аб адкрыцці пакою для згубленых рэчаў. Ірына Юшкевіч працягне. Интересная работа, но тут находилась и паспорта, и пластиковые карточки. Рабочий сартавальной линии Игорь абсолютно сгодны с вершаванными радками классика Самуила Маршака про человека рассеянного с улицы Бассейной. Амаль штодзень у кабинета администрации з розных змен приносит 100 с выкинутых гродзенцами у сметник документов. Нашли вещественный файл вчера 6 карточек, водительское удостоверение, свидетельство страховое, 2 паспорта и свидетельство о рождении. Прозвішча ўладальнікаў гэтых рэчаў апынуцца на сайце завода. У цэлым на гэты момант у раздзеле знаходкі чакаюць сваіх гаспадароў амаль 5 десяткаў розных відаў дакументаў. Чаще всего в мусор попадают это паспорта, это большинство. И на втором месте, наверное, военные билеты. И на третьем это банковские карточки. С помощью работников расчетно-кассового центра мы пытаемся выяснить телефоны, звоним, люди приезжают сюда, расписываются в журнале, получают документ и забирают его. Если не можем найти телефон, ну где-то месяц, 1,5-2 хранится, дальше мы сдаем в паспортный стол. Сярод прывычных дакументаў за 2 гады дзейнасці ў рукі адміністрацыі траплялі нават від на жыхарства і пашпарт грузіна, а яшчэ пасведчанне рэгістрацыі аўтамабіля грамадзяніна Рэспублікі Польшча. Былі на заводзе і небяспечныя знаходкі. Адна з апошніх – баявая граната, якую адшукалі работнікі лініі сярод звычайнага бытавога смецця. Находили мы и противотанковую мину, находили 2 гранаты лимонки, 3 противопехотные мины, ружье, газовые баллоны, похожие на снаряды. То есть, мы только приветствуем то, что если человек не знает, что это такое, лучше остановить линию для того, чтобы не случилось несчастье. 250 тонн смецця за дзень і 120 тысяч тонн у год. У 3 змены тутойшыя лініі перапрацоўваюць цвёрда-камунальныя адходы з усяго Гродна. За амаль 2 гады дзейнасці завода было адшукана звыш 400 рэчаў выпадкова выкінутых грамадзянамі. Былі тут нават рарытэты. Старинные ручки, щеколды, карты споживца, это Республики Беларусь. Когда-то по таким купонам выдавались продукты питания. Многія са згубленых рэчаў забіраюць гаспадары, нешта застаецца на заводзе. У сувязі з чым у адміністрацыі ёсць ідэя адкрыць спецыяльны пакой з экспазіцыяй самых незвычайных згубленых рэчаў.